Такая форма волевыявлення грамадскасці, як гарадскі рэферэндум, будзе праведзена ўпершыню за час існавання незалежнай Беларусі. Сегодняшний диалог имеет свою специфику. И прежде всего это определено тем поручением главы государства, которое он дал во время посещения города Бреста. Разговоры о городском референдуме переходят уже в практическую плоскость. И мы, я имею в виду городская власть, намерены сделать этот процесс максимально открытым, максимально понятным людям. И сегодняшняя вот такая первая встреча. Я пригласил брестчан, которые хотят участвовать в этом очень сложном организационном понятии под названием «городской референдум». Каб рэферэндум прайшоў згодна з заканадаўчай базай, неабходна першапачаткова вырашыць некалькі арганізацыйных пытанняў. Першае, хто будзе яго ініцыіраваць. Закон прадугледжвае дзве магчымасці: гарадскі савет дэпутатаў альбо метадам збору подпісаў. Дзеля гэтага іх павінна быць не менш за 23 000 ад колькасці жыхароў горада, якія маюць права прымаць удзел у падобных мерапрыемстваў. Другое пытанне тэрытарыяльнае. Удзельнікі сустрэчы прапанавалі, каб акрамя жыхароў Брэста ў рэферэндуме паўдзельнічалі і жыхары Брэсцкага района, якія жывуць на адлегласці 10 кіламетраў ад горада. А таксама пытанне фарміравання выбарчай камісіі. Усяго ў першай сустрэчы па падрыхтоўцы гарадскога рэферэндума прынялі ўдзел каля 150 чалавек. Былі выказаны розныя думкі, але амаль ніхто не аспрэчыў мэтазгоднасці правядзення такога галасавання па існуючай праблеме. От дальнейшей работы жду честности, порядочности от всех, кто будет участвовать в этой референдумной кампании. Власти города идут на беспрецедентный диалог. Власть выработала одно из возможных максимальных удобных решений по закрытию данного завода – это референдум. Брестчане получили реальную возможность решить судьбу завода, которую они требовали 2,5 года. Былі зусім альтэрнатыўныя думкі. Рэферэндум рэферэндумам, але акумулятарнага завода ля Брэста быць не павінна. Кіраўнік гарадской выканаўчай улады прапанаваў правесці ўсё згодна з існуючым заканадаўствам. І нават да асноўнай тэмы падчас галасавання дабавіць яшчэ некалькі прапаноў для жыхароў горада. Дополнить еще несколько каких-то тем, чтобы заодно и спросить мнение брестчан о каких-то других вопросах в жизни города. Юрий Печур, Роман Филютич, телерадиокомпания «Брест».